Культурныя скрыжаванні. Добрый день, шановное господарство. Добрый день, шановные прихильники традиционной белорусской культуры. Я думаю, что вы памятаете, что у нас говорка, уже который встречу идея про наше родненькое белорусское традиционное веселье. И я все обещаю, что придет той час, когда мы так сядем за стол и выпьем кілішак чего-нибудь там на кшталт медовухи, але, на жаль, пакуль што ніяк не атрымліваецца, нягледзячы на тое, што і Вялікдзень тут, і Дзень перамогі, но а нам гэтыя святы все трэба святкаваць на сухую. Даруйце, но так трэба. Таму што галопам па Еўропам можна і так, але я не думаю, што будзе той час, так сказать, здарыцца яшчэ тое шчасце, калі мы з вами гэтаксама падрабязна можам пагаварыць пра наше беларускае вяселле. Я шчаслівы чалавек у тым сэнсе, што, аказваецца, сярод знаёмых ёсць людзі, якія хутчэй за ўсё міжволі едуць у аўто і, так сказать, ведаючы, што як да чаго ўключаюць і слухаюць перадачу, потым задаюць мне пытанне адносна таго, першае, адкуль ты гэта ўсё ведаеш, другое, як гэта можна ўсё трымаць у памяці, а трэцяе, а ці рэальна гэта ўсё выкарыстаць у нашым жыцці. І пачну з трэцяга пытання. Всё рэальна. Пры адной умове, калі у бацькі і у сына або ў дачкі ёсць жаданне. Гэта ўсё, так сказать, это ўсё прытрымліваецца. Сёння мы з вами паспрабуем прачытаць слова бацькоў на развітанне маладых, калі іх адпраўляюць ужо да храма. І мне думаецца, што гэта настолькі шчымлівыя, настолькі глыбокія, настолькі ад душы ідучыя словы, што я б параіў бы кожнаму чалавеку, які гаворыць пра сумеснае жыццё, хаця б дзесятак разоў перачытаць гэтыя словы і зразумець глыбінны падтэкст усіх гэтых слоў абсалютна простага вясковага чалавека. Адносна таго, як ты это все памятаеш, ну, даруйце, можа, трошки пахвалюся, але за плячыма ўжо 45 гадоў паездак па Беларусі. Я думаю, што працягваць не трэба. Тысячы, калі не дзесяткі тысяч сустрэч з людзьмі сталага і сярэдняга веку. І маё любімае слово з кожнай бабулькі я заўсёды выціскаў усё, што можна было выціснуць. Вот. Ну і, безумоўна, ўсё гэта запісвалася на дыктафоны, у блакноты, а потым суткамі расшыфроўвалася. Ніколі не забудуся, як недзе, так сказать, у поўнач званок у дзверы, прыходзіць сусед. Скажите-ка, ласка, по якім это канале у вас ідзе такі, так сказать, шыкоўны канцэрт народны? А я ў гэты час сядзеў у сваім кабінеце і просто-напросто з магнітнай стужкі здымаў, так сказать, расшыфроўваў песню. Вот і весь канцэрт. Так что вот так вот. А потым, безумоўна, гадамі это ўсё чыталіся лекцыі ў розных установах горада Мінска, і таму, ну, все ўрэшце рэшт склалася, як я люблю гаварыць, табліцу Менделеева, такі паведны парадак. Чаму я удзяляю, так сказать, такую увагу нейкім дэталям? Потому что мне думаецца, што у кантэксце вяселля, а калі сказаць больш шырока, у кантэксце абсалютна любога святочнага комплекса, няхай это будзе радзіна, няхай это будзе пахаванне, або тое ж самае святкаванне Вялікадня, кожная дэталь у гэтым свяце была, ну, калі не лёсавызначальна, то лёсапрадказальная. Ну, давайте яшчэ разочек. Вот толькі адсвяткавалі Вялікдзень. І мне дзесяткі бабуляў расказвалі. Кладу ў гаршчок 25-30 яечак. Пафарбаваць трэба у цыбуліны шалупінні. Все, зварыла, дастаю гаршчок, дастаю яечкі, трэба іх, так сказать, раскласці, прасушыць. Дастаю з 30 яечак, одно яйка як бы ляжала ў другой, у іншай вадзе і засталося белае. Ну і я даўным-даўно займаюся сімволікай колеру ў традыцыйнай культуры. Я ўжо наперад ведаў адказ, але ж мне важна, так сказать, не маё разуменне, а разуменне бабуліна. І бабуля, так сказать, як бы спаткнуўся конь перад дарогай. На секундачку, на некалькі імгненняў заціхла, а потым кажа: ні ў кога не пытайся, у нас у гэтым годзе смерць будзе.
Разумеете, вот вам и, так сказать, детали. Здавалось, с 25, с 30 яичек одно белое. Ну и что тут такого? А вот вам вот такий вот ход. И поэтому я, может быть, поправився, так сказать, подкорректировал своє слово зовсім не випадково. Лёсаў изначально есть такие, конечно, речи, які идут наперед, а гэта дать все-таки лёсу прадказальна. То есть яны прадказваюць, что будет с долей человека на гэты год. Поэтому уделяю такую великую увагу. Но теперь давайте нагадаем. На минулой сустрэчы мы з вами прыпыніліся, так сказать, зрабілі кропачку, прыпынак у тым месцы, калі расказалі, што замест невесты сапраўднай выйшла на пярэдні план падстаўная невеста. Ну і мы растлумачылі, што гэта у пэўным сэнсе слова ахвяра неба, а з другого боку гэта ёсць нешто іншае, як тая белая багіня або постаць рожаніцы, той даўнішняй, якой, можа, 10 000 гадоў, так сказать, якая выйшла наперад і гэтым самым дала згоду на тое, што дачушка з гэтай хаты мае права ўтварыць шлюб і прадоўжыць тое, што было закладзена 1000 або десятак тысяч гадоў таму назад. Это надзвычай важна. І яшчэ адна праблема, якая мяне все больш і больш непакоіць, відаць, узростовая сентиментальнасць. Я маю на ўвазе тое, што по тэлебачанню самый любимый канал на сегодня это тое, калі, так сказать, рассказывать про шлюбы без конца, я бы сказал бы так, паміж акцёрамі. І при гэтым робіцца выснова, что это наша элита, наша вот такая, так сказать, у іх это бамонт, и там это просто, калі, так сказать, 10 разоў не ажаніцца ці не выйсці замуж, то тады ты не адбыўся як акцёр. І некалькі дзён таму назад нам жонкай пашчасціла, мы паглядзелі шыкоўную тэлеперадачу з Барысам Карчэўнікам, дзе ў студыю запрасілі Александра Лазарова-малодшего, и он 50-гадовый человек. И он с таким пафосом, с таким импетом рассказывал про своего батьку и матульку, якія прожили 50 гадоў. Затым зняў з рукі пярсцёнак і паказаў: матуля аддала свой заручальны пярсцёнак пасля срэбранага вяселля. І я да гэтага часу нашу яго заўсёды з сабой. І сам ужо адзначыў са сваёй жонкай тое ж самае срэбранае вяселле. І хацелася б, безумоўна, сидзелі побач две дачушкі, і на месцы Карчэўніка, калі побач, я бы задаў пытанне: а вы свой пярсцёнак перадасцё далей у спадчыну? Вот гэтым трэба ганарыцца. Вот это и есть ідэалы нашага з вами жыцця і ідэалы нашага рода. Вот абапіраючыся на такія постаці, на такіх людзей, а іх сярод нас немало, і хочацца без конца расказваць пра наша вяселле, пра яго прыгажосць. Выкупили невесту, и трэба отправляться хто до касцёла, хто до царквы. Зразумела, што тут зноў выплывае некалькі вектараў разважання. Першае, дачушка у статусе менавіта дачкі, гэта, так сказать, не гаспадыні, а ўсё-таки члена гэтай сям'і, пакідае яе і фактычна пакідае назаўсёды. Маецца на ўвазе у статусе дачушкі. На заўтра або на паслязаўтра яна можа прыйсці ў гэту хату, але прыйдзе ўжо зусім у іншым статусе. Гэта будзе ўжо замужняя жанчына. Да, яна для матулькі яшчэ надоўга, навечна застанецца дачушкай, але гэта дачушка будзе мець на плячах ужо зусім іншыя пагоны, пагоны сацыяльнай значнасці. І таму адзін аспект: трэба было па-людску развітацца з гэтай хатай, падзякаваць кожнаму угалочку і кожнаму парогу за тое, што. І тады пасярэдзіне хаты ставілі стол, бацька апаясаваў дачушку па поясу рушніком і тройчы па сонцу абводзіў вакол стола. Бачыце, самы галоўны рытуальны цэнтр у хаце, безумоўна, ладонь боская або па-нашаму стол. І на стале хлеб і вада, тое, што з'яўляецца асновай жыцця, і дачушка абыходзіла вакол стола. Я заўсёды падкрэслю, трэба было краешкам бедра, скажам, абавязкова дакрануцца да кожнага вугалочка. У гэтым быў свой таксама сэнс. Затым парог перадае ў рукі жаніху
яны становяцца парай, і маці з бацькам падыходзяць і перад дзвярыма хаты з рушніка, з таго рушніка, якім бацька абводзіў вакол стала, утвараюць рытуальную арку, загарнуўшы ў абодва канцы рушніка 2 непачатых боханых хлеба. Маладыя павінны прайсці пад гэтай аркай, не дакрануўшыся да яе рукой. Это значит нахіліцца і пакланіцца парогу. А мы з вами ведаем, што парог у хаце ёсць нішто іншае, як рытуальная зона продкаў. Бачыце, як все мудра і все просто. А цяпер яшчэ разочак хачу звярнуць вашу увагу на эту акалічнасць. Маці з бацькам загарнулі в абодва чырвоныя канцы рушніка 2 боханы непачатага хлеба. І так яшчэ разочак. У далёкую жыццёвую дарогу адпраўляюцца пакуль што 2 самастойныя жыцці – жаніх і невеста. Там забягу наперад, яшчэ разочак, потым мы звернемся да гэтай дэталі. Там яны ў храме маецца на ўвазе, у касцёле, ў царкве стануць на адзін рушнік, і з той самай секунды, як яны стануць на адзін рушнік, яны стануць адзіным непадзельным цэлым. І тады, зноў забягаю наперад, калі ў царкву яны едуць на розных павозках, сёння на розных машынах, то назад яны сядуць ужо в адну машыну. І тады перад парогам хаты бацькі сустрэнуць адным хараваем, адным боханым хлеба, гэтым самым падкрэслічы, што 2 палавінкі зліліся ў адзінае цэлае. Бачыце, якая прыгожая філасофія і як яна разгортваецца на розных узроўнях, на ўзроўні дзеяння, на ўзроўні рэчаў, атрыбутаў, і так далей, і так далей. Ну, цяпер тут трэба абавязкова на одну хвіліначку прыпыніцца. Ёсць яшчэ адзін вельмі важны, вот тут я б сказаў лёсавызначальны момант. Мы павінны звярнуць увагу на тую акалічнасць, пра якую мне сотні разоў задавалі пытанні на сустрэчах у сістэме павышэння кваліфікацыі. І з гэтым я сутыкаўся не раз у жыцці. Узгадваю горад Дубровна, фальклорны фестываль і вялікая вясельніца, які мы праводзім там уже не адзін год. І сапраўднае вяселле, рэгістрацыя ў ЗАГСе. Я імкнуся ўсё гэта запісваць на відэакамеру праз, так сказать, глазок это гляжу туды, праз вочка это, так сказать, да, і бачу, што побач з маладымі стаяць 3 чалавекі. 2 это як бы сямейная пара, і 1 чалавек мне так і падалося, што гэта матуля без бацькі. Ну, я не маю права умешвацца ў працэс рэгістрацыі ў ЗАГСе, поэтому запісалі ўсё, што можна было, но, безумоўна, я не мог упусціць такую магчымасць, каб не падайсці потым да гэтых людзей і запытацца, хто вы і што вы тут робіце. На самай справе аказаліся бацькі, і маці жаніха прыехала ў ЗАГС адна. Пытаюся, дзе бацька? Памёр. Вот это вот акалічнасць, тут нават 2 акалічнасці, пра якія трэба спакойна ў дэталях паразважаць. Першае. Давайте дамовимся. Вот тут прыпынемся на гэтай дубровінскай сітуацыі і вернемся, так сказать, у хату, дзе адпраўляюцца дарогу маладых. Яшчэ раз, бацька і маці парай адпраўлялі ў дарогу, трымаючы рушнік пару. Адсюль выплывае вельмі важнае палажэнне. Калі ты, маці і бацька, не ў пары, нехта памёр, або вы скасавалі шлюб, то вы не маеце права адпраўляць маладых да вянца, а потым сустракаць іх перад парогам сваёй хаты. Таму што фантом, так сказать, які вы запусціце тут, вы не ў пары, сям'я, тую, якую вы адпраўляеце ў далёкі шлях, яна не будзе жыць у пары. Поэтому не лезьце са скуры. Я разумею, я атрымаў аднойчы, падкрэслюю, слязьмі напісанае пісьмо ад жанчыны. Іван Іванович, як ты мог такое напісаць у часопісе Алеся, што разведзеныя бацькі не маюць права адпраўляць маладых да вянца. Я бачыў, што пісалася яшчэ, так сказать, тымі чарніламі, якімі пісалі некалі ў школе, і я бачыў, што слязьмі размазаныя радкі, все было зразумела, чалавек перажываў і пісаў, і, так сказать,
з глибіні душі вирвалися слова: «Як ти мог такое написать? Я 20 гадоў не спала, не досыпала, гадавала дачушку. Ты ж ведаеш, калі яно маленькае да года, што гэта даецца? І што, цяпер, калі прыйшоў шчаслівы час адправіць яе да вянца, і я раптам стоп, не маю права?» Я не сядзеў, не плакаў над гэтымі старонкамі. Я толькі разважаў, таму што я мужчына. Это не значыць, што мужчыны не плачуць, але я разважаў, як даць адказ этой жанчыне, каб не пакрыўдзіць яе і не насыпаць на яе душу лішні, так сказать, лыжку солі. І все-таки я набраў на камп'ютары тэкст і напісаў: «Каханенькая, родненькая, якія б эмоцыі ты не выказвала, але ты не маеш права». Так сказано традыцыяй, толькі таму, што каб ты не перадала свой лёс сваім жа дзецям. А ты хіба хочаш, каб яны паўтарылі твой лёс? Безумоўна, не. Поэтому, шановныя коллеги, шановныя слухачы, давайте не будем гуляць у эмоцыі. Это самое горшае. Да, я разумею, в адносінах паміж людзьмі без эмоцый мы не камп'ютары, мы не роботы, яны павінны быць. Але эмоцыі заўсёды павінны абапірацца на нейкі рацыянальны пачатак, на нашы разважанні. Можа быць, дзе-небудзь, так сказать, там адзін на адзін, калі маладыя застаюцца, няхай пераважаюць эмоцыі. Это так Бог даў. Але мы, дарослыя, павінны абавязкова карэкціраваць эту сітуацыю і гаварыць: «Не, стоп». Калі жанчына пагадзілася з тым, што яна не мае права адпраўляць, задаецца тут жа пытанне: дык а хто? І, безумоўна, на першы план выходзяць тыя, хто 20 гадоў, я кажу умоўна, у некага гэта было 19, у некага 25, а у некага і 40 гадоў назад, аднеслі гэтых яшчэ дзетак, немаўлятак у храм, пахрысцілі, то есть хросныя бацькі. І вот это нема сваіх родных, тады, безумоўна, на пярэдні план выходзяць хросныя бацькі. І ў гэтым выпадку я вымушаны зноў сказаць: стоп, нет, яны не маюць права на гэта. Чаму? Пра гэта трошачкі пазней. Конечно, зацікаўлены і уважлівы слухач зараз, відаць, так сказать, зрабіў вялікія вочы, в якіх напісана непаразуменне. Дык хто? І чаму не маюць права хросныя бацькі? Разбярэмся, не спяшайцеся. А цяпер глядзіце. Адправіць маладых павінна шчаслівая, падкрэсліваю тройчы гэта слова, сямейная пара, тройчы падкрэсліваю гэтыя словы, абавязкова з дзецьмі, яшчэ раз тройчы падкрэсліваю гэтыя словы. Магу паўтарыць: шчаслівая сямейная пара, абавязкова з дзецьмі. Вы выбираеце са сваёй радзіны, са сваёй радні, або са сваіх аднавязкоўцаў, або супрацоўнікаў па працы, адкуль угодна. Ну, той, канешне, хто будзе прымаць удзел у вяселлі, но абавязкова выбіраецца вот эта шчаслівая пара. Яны будуць наперадзе выканання, так сказать, этой авансцэне рытуальных падзей толькі ў двух момантах. Тады, калі будуць адпраўляць і калі сустракаць. Все, на гэтым іх функцыя будзе завершана. Затым яны стануць звычайнымі гасцямі. Хаця, безумоўна, потым па жыцці маладыя могуць у дзень свайго вяселля, нейкія там юбілейныя даты, яны, безумоўна, могуць запрашаць гэтых людзей у якасці ганаровых, для таго, каб аддзячыць за тое, што і ім перадалі свой шчаслівы лёс. І так, яшчэ разочак, калі вы не ў пары, тады стоп, яшчэ раз трэба прыпыніцца і вельмі, вельмі акуратна паразважаць над адной праблемай. Мы, забегаючы наперад, скажам, як толькі маладыя выйдуць з царквы, з касцёла, першым яны паедуць дадому, наша традыцыя гаварыла: схадзі і пакланіся сваім продкам, абавязкова на могілкі. Поэтому у савецкія часы, памятаеце, нашы маладыя ездзілі да брацкіх магіл, да нейкіх мемарыяльных комплексаў і так далей. Але калі мы з вами гаворым, што ў некага з маладых, даруйце, або ў маладога, або ў маладой, то есть невесты, няма бацькоў, то тады яны павінны былі схадзіць на могілкі у суботу перад вянчаннем, то есть напередадні. Абавязкова яны хадзілі туды,
каб папрасіць благаслаўлення. Дома ж іх, калі іх вот зараз мы прыпыніліся на тым, што абвялі вакол стола і благаслаўляюць у далёкую дарогу, то бацькі не маюць права благаславіць. А не атрымаць благаслаўлення бацькоў ты не маеш права паехаць у царкву. Все вырашаецца вельмі проста. Ёсць спецыяльны алгарытм, які дапамагае разгарнуць, раскруціць эту сітуацыю. Поэтому яшчэ раз, калі нехта з бацькоў памёр, маладыя ішлі на могілкі за благаслаўленнем, а з другого боку яны сімвалічна запрашалі сваіх бацькоў, таго, хто памёр, хто знаходзіцца на могілках, сімвалічна запрашалі прыняць удзел у вяселлі. Вот такая прыгожая рэч, і вот такая, я лічу, вельмі глыбінная, вельмі змястоўная традыцыя у нас на Беларусі. Разгарнули гэтую пазіцыю. Я яшчэ раз прашу, не забывайцеся, мы абавязкова вернемся до таго месца, калі павінны будзем расшыфраваць, дык чаму ж хросныя бацькі не маглі праводзіць маладых у далёкую дарогу. Но цяпер выходзім з хаты, і тут можна было б яшчэ десятак перадач прысвяціць. Я гэтага рабіць не буду, думаю. А можна было б прысвяціць десятак перадач толькі адной праблеме. Што такое дарога, культура дарогі? Потому што маладыя адпраўляюцца ў далёкі жыццёвы шлях. І вы ведаеце, што кожная дэталь, кожная прыкмета, кожны нюанс, яны таксама ўплывалі на лёс чалавека. І таму трэба было загарнуць маладых у кокон, у яйка, і каб гэта яйка кацілася па дарозе, і пажадана, каб нідзе ні на адным бугарочку не падскочыла, не разбілася. І тады выходзяць маладыя і садзяцца, будзем гаварыць сёння, у машыну, кожны ў сваю. Можна на падводы, так сказать, у першую машыну садзіцца, безумоўна, жаніх, у другую невеста. Хтосьці з сённяшніх феміністак аж крычыць нема, несправядліва і все такое. Но тады давайте, як у заходняй Европе сёння адмяняюць слово тата і мама, давайте і мы з вами адмяняць будзем нейкія словы са свайго лексікона выкрэсліваць і лічыць, што яны палітычна дыскрымініруюць, скажем, гэтых людзей. Я маю на ўвазе слово замужам. Замужам. 1000 разоў хочу зрабіць акцэнт на слове замужам. І таму наперадзе першая машына жаніх, другая машына невеста. А затым усе астатнія удзельнікі вяселля. Яна едзе пакуль што ў храм за мужам, а ў храме, вяртаючыся назад, яна ўжо будзе замужам. Мы зменім націск, і ўсё стане на сваё месца. Маладыя селі, маладыя удзельнікі, так сказать, тыя вяселлі, хто паедзе ў храм, а гэта, перш за ўсё, самыя блізкія сябры жаніха і невесты, значыць, селі ў машыны. І тут зноў дзіўная рэч. Ні адна машына гэтай вясельнай кавалькады не зрушыла з месца. Што здарылася? Аказваецца, патрэбна выканаць вельмі важны, вельмі глыбінны рытуал. Маці з бацькам бяруць зерне жыта, а жыта, памятаеце, у чырвоным куце стаяў сноп дзед на працягу года. Вот адтуль бралі гэтае жыта, пераціралі некалькі каласкоў, і яны павінны былі тройчы па сонцы абайсці вясельны картэж і абсыпаць зернем жыта. Сотні разоў дарослым слухачам задаваў пытанне, навошта гэта робіцца, і сотні разоў чуў самыя розныя адказы. Калі б можна было іх сёння сабраць в одну кніжку, то атрымаўся б вельмі, так сказать, тоўсты том, але я гэтага не рабіў па той простай прычыне, што гэты тоўсты том абсалютна ні на крок не наблізіў бы нас да вырашэння ісціны. Там былі сённяшнія сучасныя трактоўкі, супермодныя, супернаварочаныя, як моладзь кажа, але ні адна з іх і блізка не падыходзіла да разумення глыбіні ісціны. А тут адбывалася ўсё проста і зразумела. Маці з бацькам замыкалі вясельны картэж у непарушнае кола. А цяпер давайте вернемся да таго нюансу. Уявіце сабе, што у горадзе Дуброўна стаялі трое бацькоў каля маладых.
задаю 1000 разоў пытанне. Скажыце, людзі добрыя, калі бацькі абышлі вакол вясельнага картэжу і абсыпалі зернем жыта, яны маюць права сесці хоць в адну з машын? Не маюць, да па той простай прычыне, што яны ж самыя першымі тут жа, так сказать, разбураць той плот, які толькі што гарадзілі. І гэта правіла гаворыць, бацькі маладых не павінны, не маюць права прысутнічаць ні ў ЗАГСе, ні ў храме падчас вянчання. Чаму? Да давайте зноў успомнім 20гадовай даўніны сітуацыю. Фізічныя бацькі нарадзілі дзіця, і на 40-й дзень што ў іх не было сілы занесці, ўзяць дзіця ў храм, нарадзіць сілы хапіла, зрабіць хапіла, а ўжо занесці ў царкву не хапае? Хапіла. Але традыцыя казала, не, вы застаецеся дома, а хросныя бацькі панясуць ваша немаўля у храм. А потым успомніце той ключ, які закідвалі на 20 гадоў наперад. Бацькі хросныя прынеслі дзіцёнка з храма і цераз парог падавалі фізічным родным бацькам. А родныя ў гэты час гаварылі вельмі прыгожую формулу. Эта формула ключ для разумення той сітуацыі, якую мы з вами разглядаем. Паслухайце словы, як бачылі пад храстом, так што бачылі пад вянцом. Вот и все стало на свое место. Поэтому в церкву имели право поехать разом с молодыми только хросные бацькі. А яны павінны былі сядзець у машыне. І таму не маглі яны абсыпаць вясельны картэж, потому што ім трэба было сядзець у машыне. Як толькі яны паспрабуюць сесці, яны зноў разарвуць гэтае ж самае кола. Аднойчы адна мудрая, уважлівая жанчына да дэталяў кажа: Іван Іванович, а можа маладыя няхай паедуць у апошняй машыне, так сказать, я асобна? Людзі добрыя, ну чаму ж вы мысліце заўсёды катэгорыямі толькі адной секунды, аднаго імгнення? Ну уявіце сабе, што гэтая машына з хроснымі бацькамі, якія замкнулі вясельны картэж, едзе да ЗАГСа. Прыходзяць у ЗАГС. І хто павінен стаяць побач з маладымі? Тыя ж самыя хросныя бацькі. Як толькі яны падыдуць да маладых, то гэтым самым яны зноў-такі тое сімвалічнае кола што зробяць? Разарвуць. Поэтому не спешайтеся. И еще один вельми важный нюанс выплывает тут. Потерпите, потерпите. Яны важные, поэтому потерпите, кай ласка. Не один десяток разов мне рассказывали про такие выпадки. Телефонует тетка, там, встречная, там, а может и родная. Ай, на матулю молодой. Я не поспеваю там ці з працы, ці адкуль, так сказать, на это отправление весельного кортежа, я приеду у ЗАГС, их повіншую там. Святочныя дзянькі стаяць у нас зараз, таму кепскія словы гаварыць нельга, а калі б можна было, я б сказаў бы, калі б мне так патэлефанавалі, сказалі, я б сказаў бы, ножкі ці пазвязваць і пераламаю, так сказать, калі ты паспрабуеш паехаць туды. Ёсць магчымасць, садзішся, прыязджаеш сюды, адпраўляешся разам з вясельным картежам. Нема, калі ласка, зноў не размыкай тое кола, а ёсць не атрымлецца адправіць, прыедзь перад парогам, калі вернецца вясельны картэж, стань, бацькі сустрэнуць, і ўсе пачнуць віншаваць. Вот і ты павіншуеш іх тут. Все продумано до дарбязы. До деталей. Поэтому заўсёды першым нешта на эмоцыях вы заўсёды прадумайце, заўсёды ўзважце. І тады ўбачыце, што все заўсёды рашэнні ёсць. Маці з бацькам абышлі вакол весельнага картэжа, пажадалі дзецям шчаслівай дарогі, і весельны картэж паехаў. А я, услед гэтаму весельнаму картэжу, хачу зачытаць словы матулі, якая праводзіла толькі што молодых. Детки мои миленькие, нехай вас сам Бог з неба высокого благословить. Сыночек Божий змилуется над вами, а Найсвятейшая Матка и все святые причиняются за вами. Дай Боже, моя доньку, каб гэта былі астатнія слёзы твае, каб апроч патехі ніколі смутку праз цябе не мелі. Няхай вам Бог напаўняе у каморы, у аборы, у полі родзіць, у хляве плодзіць. А не падымайце рукі адно на другое ніколі. Няхай лепш вашы баранчыкі б'юцца, а вы радуйцеся
як на небе анёлы. Каб і мы, старыя, з вас радасць мелі. А цяпер, дзеткі, уставайце з зямлі, на каленях стаялі перад бацькамі, і едьце шчаслівыя, аж там станьце перад алтаром і прысягніце сабе верную міласць і каханне аж да смерці. І на выход з хаты: Божа, гадзі, жыта радзі, пару дзяцей благаславі, каб былі багаты, не былі пыхаты, каб шанавалі Бога на небе, людзей на зямлі, свае маладосці і нашай старосці. Вот на гэтых прыгожых філасофскіх словах мы з вами на сёння развітаемся, а праз тыдзень сустрэнемся і будзем працягваць гаворку, так сказать, пра наша беларускае вяселле. Всяго вам найлепшага.